Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Да моладзі». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма нашай гутаркі – мужчына нашага часу. На працягу некалькіх гадоў мы праводзім у царкве мужчынскія сустрэчы. Узрост ад 15 гадоў і вышэй. Гэта асаблівы час, дзе мы ўздымаем сямейныя, грамадскія, царкоўныя, фізычныя і духоўныя пытанні. І чым больш мы гартаем Біблію, тым больш разумеем, што героі старога і новага запаветаў да нас бліжэй, чым мы можам сабе ўявіць. Адам хаваецца ад Бога і жаліцца на жонку. Якаў хітрыць, змагаецца з Господам. Іона бяжыць ад Бога і упарціцца. Давід перамагае Галіафа, але не можа перамагчы сябе. Пётр на вячэры верны, у саду адважны, ля вогнішча слабы. Наша праблема не ў часе, не ў знешніх акалічнасцях, а ў стане сэрца. Змены пачынаюцца з разумення свайго сэрца. Які ён мужчына нашага часу? Паглядзіце вакол. Што вы бачыце? Мікс твараў, характараў, магчымасцяў. Паглядзіце ў люстэрка, і вы знойдзеце дзіцячае непаслушэнства. Самы любімы дзеяслоў нашых дзяцей – «хачу». Яны моцна сціскаюць свае жаданні ў кулачку. Мая пляменніца кацілася кулём з лесвічнай пляцоўцы, але руку, у якой была жменя семечак, яна не расціснула. Вы знойдзеце юнацкі гонар. Я заўважаў у сабе і бачыў у іншых ганарлівасць. Карлік бачыць сябе волатам. Малады чалавек яшчэ нічога не дамогся, а ў яго грудзі колам. Нос дагары, не ў крыўду птушцы, паўлін паўлінам. Вы знойдзеце мужчынскую упартасць. У майго дзядулі ў вёсцы была мянушка, баран. З ім было складана ўсім, сваякам і суседзям. У канцы жыцця ён пачаў пераглядаць сваё стаўленне да веры. Адзін мой знаёмы распавядаў пра свайго бацьку. Мужчына захварэў ракам, дні палічаны, але сэрца зачынена, і ён не жадаў слухаць пра надзею ў Бога. Вы знойдзеце старэчае глупства. У царкоўнай практыцы даводзіцца сутыкацца з рознымі людзьмі. Грэх, як рак, знішчае ўсё добрае. Пажады прыносяць шкоду сэрцу і розуму, нават тых, хто быў на чале царквы. Усё гэта не так ужо і далёка ад нас. Бог мае справу з мужчынамі. Яго словы да іх серыі проста і лёгка запомніць, як у войску. Ідзі за мной, выберы мяне, пераймай мне, мяне слухай, трэба нарадзіцца звыш. Бог жадае, каб кожны мужчына стаў падарункам сям'е, царкве, грамадству, а ён не такі ўжо і падарунак. Неяк я размаўляў з адной жанчынай. Яна не хадзіла ў царкву, але яе муж быў хрысціянінам. Ведаеце, што яна сказала? Мужчынам цяжка. На іх плячах ляжыць адказнасць і вялікі груз клопатаў. Ім трэба прымаць рашэнне. Між тым мужчына падобны на валанчык. Дастаецца яму. Ляціш угару, наперадзе, ляціш уніз, першы. Яму трэба Божая мілата. Яму трэба Божае Слова, яму патрэбны Хрыстос. На ўспамін прыходзіць Мардахей з кнігі Эсфір. Бог не згадваецца ў гэтай кнізе ні разу, а цар 175 разоў. Калі ж мы уважліва чытаем кнігу, то разумеем, што гісторыя зусім не ў руках чалавека. Давід казаў свайму сыну Саламону: «Будь цвёрды і мужны, не бойся і не маркоціся». Гэтыя словы лепш бы падышлі іншым людзям і ў іншы час. Але ці памыліўся Давід з навучаннем? Не. Мужчыны са сталі і аксаміту, як сказаў адзін пісьменнік пра Аўраама Лінкальна.
Але нам вельмі патрэбна дапамога Господа ў нашых слабасцях і моцных рысах характару. Кожнаму мужчыне важна не выпусціць самага каштоўнага. Вядома, што птушка «Вялікі фрэгат» адымае ежу ў птушак, якія вяртаюцца з палявання. Фаэтона, олуша, пелікана, буравесніка. Яна ловіць не ежу, а птушак з ежай. Так і ў духоўным жыцці небяспека бліжэй, чым мы думаем. Словы Давіда актуальныя, бо мы адначасова моцныя і слабыя. Больш таго, мы жывем, як напісана ў пасланні да філіпянаў, сярод упарцістага роду. У арыгінале выкарыстоўваецца знаёмае нам слова «скаліёз» – свет балюча скрыўлены. Як яго апісаць? Экспрэс-ежа. Накідаў у страўнік, праз гадзіну галодны. Спешка. Мы не атрымліваем асалоду ад ежы, не старанна перажоўваем, мы перакусваем. Экспрэс-інфармацыя. Раней трэба было ісці ў бібліятэку, зараз досыць кропкі доступу. Увесь свет на далоні і ў кішэні, а знаёмыя ў стужцы Інстаграма. Але, на жаль, не мы кантралюем гэты свет, а ён нас. Экспрэс-адносіны. У мяне ёсць знаёмы, сустракаліся з ім у Санкт-Пецярбургу. У яго ўжо 3-я жонка, і кожная, напэўна, для яго ўсё, але ненадоўга. Жыццё вызначае слова «карысць». Экспрэс-спакусы. Грэх на адлегласці выцягнутай рукі. Яму неабходна пераадолець кароткі шлях ад маіх вачэй да экрана, тэлефона, планшета, кампутара. Тут усё, што ты можаш сабе ўявіць, і нават больш. Адзінае, чаго няма – сапраўднага. А ў Бібліі ёсць. Андрэй Макарэвіч спяваў: «Не будзем прагінацца пад зменлівы свет, хай лепш ён прагнецца пад нас». Вось чаму місія Яна Хрысціцеля па-ранейшаму актуальная – вярнуць сэрцы бацькоў дзецям і непакорлівым лад думак праведнікаў, каб з'явіць Господу народ падрыхтаваны. Пра гэта марылі нашы суайчыннікі, для якіх сапраўдныя змены былі злучаныя з Бібліяй. Францыск Скарына, чалавек навукі, бачыў у ёй лекі для душы і цела. Мікалай Радзівіл Чорны, чалавек палітыкі, вылячэння і росквіт краіны. Лука Мікалаевіч Дзекусьмалей, чалавек царквы, набліжэнне да Бога. А што Бог чакае ад мяне? Першае, каб я праверыў свой зрок. Калі ў нашага сына пачаліся праблемы са зрокам, мы шукалі дзіцячага афтальмолага. Урачэй для дарослых у нашым горадзе шмат, дзіцячых – не. У пытаннях духоўнага здароўя няма нікога, акрамя Хрыста. «Што ты жадаеш?» – спытаў Христос Варцімея. «Бачыць». А Павел пісаў: «Хачу таксама, каб вы ведалі, што кожнаму мужу галава Христос, жонцы галава муж, а Христу галава Бог». У гэтым вершы размова ідзе не толькі пра сямейных людзей, але і пра мужчын і жанчын увогуле. Гутарка не толькі пра ролі ў сям'і, але і пра будаванне грамадства. З гэтага верша зразумела: галоўны толькі адзін – Христос. Ці бачым мы яго перад сабой? Другое, каб мы адзелі акуляры пісання. Па нашым горадзе ездзіў аўтамабіль з рэкламай на заднім шкле. Яна ў форме дыялогу, пытанняў і адказаў. Куды едзеш? У оптыку за акулярамі, а потым убачым. Калі Бог галоўны, што я бачу? Таго, хто ў гары. Вочы мае заўсёды да Бога. Таго, хто ўсярэдзіне. Ці не ведаеце, што целы вашыя храм Святога Духа, які ў вас жыве, якога маеце вы ад Господа, і вы не належыце сабе, таго, хто вакол. Любіце ворагаў вашых, дабраслаўляйце кляцьбітаў вашых, рабіце дабро ненавіснікам вашым і маліцеся за крыўдзіцеляў вашых і заганіцеляў вашых. Калі думаю пра ўсё вышэй сказанае, так хочацца, каб мужчына нашага часу быў чалавекам Бібліі. В толпе последнего
века, высоких технологий и идей. Заледенело сердце, сердце человека и даже, Господи, Твоих детей. Кричим Тебе, подобно Вартимею: Ты нужен нам, приди, исцели. Глаза к Тебе поднять уже не смеем. Нам в этой жизни, Боже, нужен Ты. Глаза имея, мы уже не видим, не различаем, где добро, где зло. Друг друга с легкостью обидим и ненавидим тоже так легко. Одень нас всех в Твою, Господь, одежду, своим богатством души надели. Единый Бог, лишь на Тебя надежда. Во имя Триединства исцели. Мы оправдание во всем находим, живем безвольно так же, как и все, и незаметно в сторону уходим, и утопаем в собственном грехе. Мы все теперь лаодикии дети, несчастны, жалки, наги и слепы. Такими мы не можем Тебя встретить, нас тянут вниз сокрытые грехи. Нам нужен Ты, так исцели нас, Боже. Даруй нам мазь глазную от Тебя. Пусть Дух Святой нам, грешникам, поможет понять тогда всю сущность бытия. Одень нас всех в Твою, Господь, одежду, своим богатством души надели. Единый Бог, лишь на Тебя надежда. Во имя Триединства исцели. Одень нас всех в Твою, Господь, одежду, своим богатством души надели. Единый Бог, лишь на Тебя надежда. Во имя Триединства исцели. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага. Беражы вас Бог.